Дарэчы, але ж прыбраліся мы сёння як ніколі. Так, на палічках ні парушынкі. А на падлозе ні крошачкі. Ой, цацкі па сваіх месцах стаять. Кніжкі, альбомы, алоўкі акуратна складзеныя. Не пакойчык, а любата. Спадзяюся, і феечка, калі з'явіцца, гэта ацэніць і чым-небудзь смачненькім нас пачастуе. Ой, ну калі гэта яшчэ будзе, а сумна ўжо зараз. Згодны. О, пагуляем. Ну што? А можа, у хованкі? Ні ў якім разе. Пачнем насіцца туды-сюды, туды-сюды. Яшчэ пылу нагонім. О, і то праўда. Пакуль фея не прыйдзе, усё павінна заставацца ў такім выглядзе. А я пра што? Можа, тады памалюем фарбамі? А калі мы ваду разліем, ці яшчэ горш фарбы? Ой, неяк аб гэтым я не падумала. А трэба было б. Яночка, а давай пагуляем у «Адгадай, што гэта». Назва мне падабаецца. А гульня спадабаецца яшчэ больш. У ёй трэба будзе з завязанымі вачыма адгадваць прадметы. Зразумела. Адзін рэча рыхтуе, а другі мацае іх лапамі і адгадвае. Правільна. Толькі першае адгадваць ты будзеш. Дамовіліся. Вочы завязвай. Так, я падрыхтаваная. Ага, і я таксама. Пачынаем? Ага. Так. Ой, колькі ўсяго. Цікава здагадацца, што гэта. Ой, ведаеш, Яночка, і мне таксама. Ой. Ой, не зразумела. Ты што тут разумець? Мячик знік, а смецце з'явілася. Ого, а адкуль? Ды калі б я ведаў, чараўніцтва нейкае. Аднак пазбавіцца ад смецця трэба як мага хутчэй. Згодны. Так. Ну? О, давай яго сюды. О, Ага, давай. так. А я вось так. О. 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 Усё, працягнем гульню. З задавальненнем. Ай, толькі цур на гэты раз з мяне прадмет, з цябе павязка. Калі ласка. Хвіліначку. Янка, я ўжо гатовы. І я таксама. Мацай і адгадвай. Зараз. Так. О. Тупа, стоп, гульня! Што здарылася? Сам паглядзі. Ой. О, зноў смецце. Ой, гэта нейкі шкоднік яго нам падкладвае, каб наш парадак псаваць. І што рабіць будзем? Ну як што? Смецце прыбіраем, а жартаўніка гэтага пільнаваць будзем. Ну, шкоднік, ну трымайся. Фух, хаваемся. Добрый вечер, мои маленькие. Так, Топа, Яна, вы где? Феечка, мы тут. Вітаю вас. И я вас. Да таго ж и лясная фея передавала вам свое прывітанне. Дякуй. А что вы робите под столом? Загубили нечто? Ай, ты не, феечка, мы тут шкодника пильнуем. Вас нехто покрыўдзіў. Не хвалюйтеся, нас не. А вось пакойчык, у якім мы ўвесь вечар прыбіралі, Бачу, молодцы. а той шкоднік цацкі нашы забіраў, а замест іх смецце падкладваў. Здаецца, я пачынаю здагадвацца, у чым тут справа. Ну, феечка, вы з намі? Калі з намі, хутчэй пад стол. Разам будзем яго пільнаваць. Сябры мае, спыніцеся. Яшчэ чаму? А таму што ніякага шкодніка вы не дачакаецеся. Яшчэ як дачакаемся.
хаваемся дома. Адкажыце лепш, вы ў лесе сёння гулялі? Ды не проста гулялі, а вельмі весела час праводзілі. Так, добра. А цукеркамі і апельсінамі выласаваліся? Ага, і яны такімі смачнымі былі. І, напэўна, яшчэ сок пілі. Дакладна, яблычны. Ну, а абгорткі, лупіны і стаканчыкі вы ў бак для смецця выкінулі, так? Ой, здаецца, не. Ну, палянцы ўсё пакінулі. Дык чаго ж здзіўляцца? Вы пакінулі, а лясная фея вам вярнула. Вось і ўсё яе прывітанне. Феечка, як жа мне сорамна. І мне. Лес так стараецца, дрэўцы вырошчвае, кветачкі, как нам прыемна туды было ў госці ісці. А вы? А мы ў сваім пакойчыку прыбраліся, а ў чужым насмецілі. Так, непрыгожа атрымалася. Трэба неяк выпраўляць становішча. Ой, дык гэта мой ход. Лясная фея, калі ласка, прабачце нас. Абяцаем, мы больш ніколі не будзем сябе так паводзіць. Прабачыць, як лічыце? Дзякуй вам, лясная фея. Лічу, на гэты раз вам пашанцавала. Сябры мае, запомніце, што і лес, і ўся наша планета – гэта наш дом. А дома не смецяць. Запомнілі! Ну і малайцы. А зараз давайте глядзець мультфільм. Давайте. Ну а зараз, мае маленькія, надышоў час рыхтавацца да сну. Памятаем. Чысцім зубкі, маім тварыкі і адпачываць у ложачкі ідзем. Правильно. Да пабачэння, дзяўчынкі і хлопчыкі. І чароўных усім сноў. Теплый день отплывая за облаки, синий тень, сонный тень отползая куда далекий. Сбегли зайки все в лесы, смолкли птушек голосы, и буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, вошеняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вошеняты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки, гули все, казки все, похованы под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так само каля мамы, тихо-тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, вошеняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай, баю-бай.